году тому з клопотом і любов'ю християнських батьків ми впершиню принесли наших дітей у костел, каб охрестить їх. Божие життя, отримане нашими дітьми під час святого хресту, ми підтримували і розвивали так, як могли. Як умели, самі розказували їм про Бога. Після водили їх на занятки по релігії і на недільну святую імшу, каб вони могли ще лепш познати Христа і полюбити Його своїм дитячим серцем. Ми щасливі, що сьогодні у этой каплиці наші діти приступять до першої святої комунії. Тому сьогодні, перед собраною тут сім'єю і всією парафією, ми просимо вас, шановний ксьондз Пробаш, об молитві за наших дітей, каб вони годно могли прийняти Пана Єсуса у своє серце, каб їх сябровство з Христом і Маті Божою тривало і узмацнялося праз усе життя. Батьки, это великая радость для всех нас, мне, Александра Владимира, сестры Марьяны, так само, допомагать вашим деткам у познания, открытия Пана Бога. И это радость не только наша, я думаю, всей нашей парафии. Для детей, ваши детки возрастают у отношениях, потом сябровстве с Паном Богом. І тому гэта сённяшняя урачыстасць, напэўна, напаўняе нашай вялікай радасцю, чынім гэта таксама з вялікім задавальненнем. Але перад тым, як удзелім яшчэ святой камуніі, хочам запытацца ў вас, дарагія бацькі, ці можаце мне пацвердзіць, што ваши дзеці добра падрыхтаваліся да годнага прыняцця Jesуса Христа ў Эўхарыстыі? Так, дзеці добра падрыхтаваныя, а мы своим жыццём і малітвою дапаможам ім зберагчы жыццё дзяцей Божых. Дякуем Пану Богу. Яна цяпер супольна разам будзем вельмі уважліва удзельнічаць в этой святой мшы, бо Jesús Христос сёння запрасіў вас усіх у асаблівы спосаб на такую сустрэчу. Хоча, каб вы разам з ім сёння перажылі сустрэчу як мага лепей. Каб гэта наша імша свята была плённа, вы тоже ўсе распавядаліся і ахвоў ніякіх не маеце, але напэўна дзесьці маюць ваши блізкія, родныя, часамі якісь дробныя нават справы падчас Божай святой мшы на пачатку. Хочам перапрасіць добрага Бога за ўсе нашы такія дробныя якісь справы, нашы недасканаласці, каб могли з чистым серцем скласти до найсвятейшего я. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь.
Тебе прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей, Пане Боже, благодарю небесный, Боже, Ойче всемогутный, Отец Ты не одинородный, Иисус Христе. Всемогутный Боже, крыница всякого добра, выслухай наши покорные просьбы, освети наш разум, как мы познали Твое, что правильно, и с Твоей допомогою это виконували. Проспала наша Єсуса Христа, Твого Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще, які вічні. Читання з книги Буття. Коли ж Адам з'їв з древа, покликав пан Бог Адама і сказав йому: «Де ти?» І він відказав: «Я почув голос твій у раї і сполохався, бо голий я, і сховався». Сказав Бог: «Хто сказав тобі, що ти голий? Може, їв ти з древа, з якого я заборонив тобі їсти?» Адам сказав: «Жончина, яку ти дав мені, и она дала мне, и ел я». И сказал пан Бог жончине: «Чему ты это зробила?» И она сказала: «Змей подманул меня, и ела я». Тогда сказал пан Бог змею: «За то, что ты зробил это, ты проклятый поміж усіми живелами и поміж усіми зверами полевыми. На животе своим ползать будешь, и пыл будешь есть, праз усе дни життя своего. Установлю ворожесть поміж тобою и поміж жончиною,
и поміж потомством твоим, и поміж яе потомством. Яно сатре табе галаву, а ты сатреш яго пяту. Гэта Слово Божие. У Пана милосердность, и щедрою Його откупление. У Пана милосердность, и щедрою Його откупление. З глибині я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос, нехай Твої вуші почують голос моїх молитв. У Пана милосердность, и щедрое Його откупление. Коли Ты, Пане, будешь спожать на беззаконии, кто ж выкрыл Твое, Пане? Але в Тебе пробачение, как боялись Тебе. У Пана милосердность, и щедрое Його откупление. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слово. Душа моя чекає Пана, бо ще варта світання. У Пана милосердность, и щедрое Його откупление. Бо ще варта світання, нехай Ізраїль чекає Пана, бо у Пана милосердность, и щедрое Його откупление. И Он откупит Израиль от всех беззаконий егоных. У Пана милосердность, и щедрое Його откупление. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, маючи той самий дух віри, як написано, я повірив, тому говорив, і ми віримо, тому і кажемо, ведаючи, що той, хто воскресив Пана Єзуса, і нас воскресить разом з Єзусом, і поставить перед собою разом з вами. Бо все для вас, как помножение ласки у многих выкликало щедрую подяку для Божьей славы. Тому мы не губляем отваги, бо хоть внешний наш человек и тлеет, духовный с дня в день обновляется. Часовое легкое терпение наше дає нам безмерное богатие вечной славы, коли мы зважаем не на бачное, а на небачное, потому что бачное часовое, а небачное вечное. Мы ведаем, что коли земный дом нашего жилья развалится, то от Бога маем жилье, нерукотворный вечный дом у небесах. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Тепер князь гэтага свету будзе выкінуты вон.
Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Łuki. U той час Jezus говорил людям про володарство Божие и оздоровлял тых, кому было потребное оздоровление. А день почал хилиться до вечера. И, приступивши до его, 12 сказали ему: «Отпусти людей, как яны пошли у новокольной вёски и поселенні, где знойдуть ночлег и ежу, бо мы тут у пустынном месте». Але ён сказал им: «Вы дайте им есть». Яны сказали: «У нас нема больше 5 хлебов и 2 рыбок. Хіба что пойдем купим ежи на увесь гэты люд». Было ж каля 5000 человек. Але ён сказал учням своим: «Загадайте им сесть группами по 50 человек». И зробили так, и посадили усіх. А ён, узяўшы 5 хлебов и 2 рыбины, и поглядевши на небо, благословил их и поламал, и давал учням, как раздавали людям. И ели, и насытились все, и решты кавалков собрано было 12 кошов. Это слово Пана. Сядайте, ласка, детки. Сегодня у нас является цудовный с вами день. Цудовный день тому, что великая радость усіх нас и великая сегодня урочистость, у якой мы сегодня с вами удзельнічаем. Во-первых, вы, у вас, Пан Иисус, запросил, а вы отказали на это запрошение. И, напевно, наше сердце наполняет радость. Сегодня с вами я хочу, размовляючи про першую святую комунію, скористатися з таких 3 речі, які мені сьогодні допоможуть. Перша, это такая колбочка, так. И, как вы думаете, что у нее есть такое? Вода, добра, еще якія? Святая вода, еще что может, как вы думаете, что еще тут может быть? Духи могут быть, воды, девчата ведают, что может. Что еще, Катаска? Кровь, ну кровь же непрозрачная, напевно, не? Не. Вино, не, так само не вино, вино. Кто еще якісті? Видите, что тут есть? Ksiądz Władimir ведает, bo on tak samo zbierał u pятницу. Не спирт, что? Ведаете, это слезы. Уявите себе, мы назбирали вот księdzом Владимиром целую такую колбочку слез. Видите, я говорю с вами про радость, а тут про слезы. Вот, придумал, конечно. Глядите, а коли мы плачем, расскажите? Грустно коли нам, да? А смотрите, плакать это хорошо чи добро? Хорошо чи добро? Добро чи дренно? Дренно, да? Плакать не вельми. Любите вы плакать? Не любите плакать. И я так само згоден с вами, что плакать это не вельми. А давайте тогда по-другому задам вам одно питание. А слезы радости? Слезы радости. Это добре чи дренно? Вы бачите, то не все слезы так не вельми добре. Есть такие слезы, якія так naprawdę означают что-то інше. А что это значит слезы радости? Коли вы эти слезы текут у человека? Докладно. Коли мы счастливые и ведаете на эти слезы навіть з этого щастя самі, я просто з нас так само буду. Ведаете, чому я говорю, что мы тут с księdzом Владимиром тут назбирали?
Потому что у пятницу, когда была споведь, видите, у некоторых из вас было зауважено, когда уже после споведались и приходили целовать тут столу и забирать свое сердечко такое червоненькое, на каким вы писали свое имя и потом приносили Иисусу. У некоторых из вас так вот по такие действительно слезы текли так направду. И мы упевнены, что справді это были слезы такой радости. З того, що Пан Єсус, який вельми вас любить, так притулив до себе моцно, очистив з усіх своїх грехов і вчинив ваше серце, яке ви хочете і віддаєте це серце Богу, чистими. Але видите, не тільки це сльози ваші, це так само сльози ваших батьків. Видите, бо вони так само z wielkiego szczęścia dzieci tam cichynka sobie tak samo nie jedną ślezinku na pewno prawili, i patrzyli, jak wy, tych, kogo nie wielmi lubią, tak samo przystupali pierwszy raz do świętej spowiedzi, a dumni siądnie, kiedy będziecie przyjmować komunię, to nie одной matuli, czy tak samo taty, ta ślezinka tak samo może być. Nawet siostra Marianna może tam zapłakać, bo ja wiem, i tak samo, bo ja tak samo. I nie to, że ona smutkuje, tak? I nie to, że właśnie smutkuje, ale za to, że z wielkiej radości i szczęścia, że wy tak samo będziecie wielmi blisko Jezusa Chrystusa, już wielmi blisko, a będziecie jeszcze dobrze. Ale wiecie, czasami właśnie te takie сльози, to tak samo taka uspamin waszych батьков i taka mara tym, uspamina tym, jak i znowu stać takimi czystymi, takimi świetłymi jak usiadnie. Bo życie takie, że trochę nazbieraється potem różnych spraw i nam by dorosłym wielmi chciało się naprawdę wrócić do takiej czyścini, takiej świętości, jaką wy macie сегодня. Это pierwsze. Drugie, co mnie się nie potrzebne, to хочу z wami поговорить про голод. А як голоду не было, что налепить потребно нам? Поесть, и, конечно. И тут мы маем сегодня такие хлеба. А у Евангелия мы сегодня почули, маю надеюсь, что вы добро все сегодня чули Евангелие. Что там было такое цікавое? Какое расскажение? Jezus rozmnożył chleb i ryby. Jezus размножил хлеб и рыбу. Ну, я рыбу уже не брал сегодня. А сколько было хлебов? 5 хлебов. А рыбок сколько было? Так, ладно. А людей сколько было? Это только мужчин. А уявите, сколько там еще и женщин, и детей. Это было там просто полно людей. И Пан Єсус взял такие вот 5 хлебов. Як вы думаете, вот такими маленькими хлебами можно накормить 5000? Можно? Я, видите, не ведаю, чего с таким хлебом мы накормим всех тут присутных, как будут голодные, но трошки кожный съесть. О, Габриэль, привитание. И вот, трошки, конечно, кожный из нас есть, але как наестися, сегодня мы, погодите, у Евангелия чули, что все ели, и что забили? И насытились. И насытились. А что значит насытиться? А як это, что это значит, что вот як можно показать, где мы насытились, это якось? Когда мы шмат съедим, то як это бачно? В животе, як шмат наедим, то ты вот добре, докладно. И ничего и робить навіть не хочется, да, вы наедешься. А глядите, подскажите мне, коли ласка, где отчуваю, а голод это добре чи древно, можно еще раз? Древно? Для тебя древно, Женя. А поглядите, а давайте так теперь подумаем. А как не было, как мы не отчували голоду, как нам не хотелось есть, то видите, что можно было бы статься, что мы могли понять.
Ну, голод, чому ми хочемо? Бо організм говорить, дайте мені щось з'їсти, бо мені вже нема сили, і я просто помираю. І тому голод у нас, ну, почуття нам хочеться їсти, бо організм нам говорить за тим, що він потребує. А коли б голоду не було, видите, часами є такі хвороби, коли люди не хочуть їсти зовсім і не відчувають голод. І вони такі худые, маленькі становляться, і навіть можуть померти. Тому голод нам може бути чимось добрим, бо він нам припоминає, що треба з'їсти. А де відчувається голод? Де ми, як ми голодні, то де ми чуємо? Ось тут ми чуємо, да? О, як ми голодні, то от тут чуємо, докладно. І ви, і ми так само чуємо. Докладно тут. А ведаєте, а є ще один такий голод, який ми чуємо ось тут. Як ви думаєте, є такий голод? Что тут у нас есть? Ну то подскажите мне, что это за голод может быть такий? Ага, то это значит голод кого? Голод самого Бога, да? Что мы голодные Бога, мы хотим принять Бога. И докладно, как Анна говорит, это вельми важно. И сегодня вас сюда приводит, так направда, такий ось докладно голод. Голод Бога. Наше серце, ваше серце, яке ви подрихтували, Ksiądz Władimir, можна вас тут допомогти достати. Видите, тут такий скарб є у нас схований. Такий схований скарб. Ось такий великий. О, такий ось скарб. Мягкий, вельми такий приємний, мягенький скарб. Хочется притулиться до такого, а? Ну, поглядите. О, який мягенький. Добрый такие, тепленькие, поглядите. О, так. Видите, что? Аж выскокивает нам, сердце нам выскокивает. Это такий супер знак, символ ваших сердцев. Таких справедливостей, таких мягеньких и таких подъездов, чем я хочу притулиться, вы не можете. Бо ваше сердце – это таких скарб. Скарб, тому що вони чисті, святые тебе і голодні. Вони голодні Бога. Ваше серце хочуть Бога наповнитися. І коли ви приймаєте, будете сьогодні приймати святую комунію, то так, а що таке комунія? Добре. А що само слово комунія означає? Коммуния. Ну, подумайте. Коммуния. Коммуния – это принимание Иисуса Христа в свое сердце. Так, ну, это так, але само ще слово має ще друге значення, і воно означає таке одинство, єдність. І видите, у комунії святой ви приймаєте Ісуса Христа, але Ісус вас приймає. І відбувається таке одинство. Jedność поміж вами і поміж Єсусом. І вельми хотілося, щоб ця єдність, щоб ця комунія у вашому житті була назавжди. Щоб вона ніколи не розвивалася, ця єдність, щоб ви були у такій близькості. І вже на закінчення можна тут потримати мягеньке таке серце. Так, ладно, видите, яке велике. И на заканчивание я хотел бы вам еще раз повесить такую одну историю про одного вандровника. Вандровник кто такой? Путешественник. Вот такий был один вандровник, який вырашил почти у город. Этот город был у пустыни. Назывался он Калим. И он там почти пару дней было добрых таких в этой Калимусе. Он шел с такими сподеваниями, хотел увидеть этот город. По дороге, уже на горизонте бачил этот город, побачил, что от этой дороги, которая вела до этого города, у бока доходит маленькая такая стяжинка. Поглядел у бока, так себе вправо, и бачить, а там такий зеленый остров. Видите, в пустыне-то так мало зелени, мало дерев,
якіхсьці такіх кустоў чи кветачак, але ёсць такія оазісы, такія астраўкі, дзе іх вельмі так шмат, яно так усё жыве. Ён зацікавіўся і пашоў, паглядзеў, а там брама прыгожая і забор абнесены гэты. Ну і так сабе ўвайшоў туды і захапіўся. Так там было прыгожа. Птушкі там спявалі. Дрэўкі былі прыгожыя, там цень быў. Яму вельмі там спадабалася. І сярод пабачыў, што сярод дрэваў там былі камені белыя. І ён так сабе хадзіў адразу, потом яшчэ прыглядзеўся да гэтых камянёў і пабачыў, што на іх напісана, напрыклад, на адным было камені Ахмед, да, і напісана 8 гадоў, 6 месяцаў, 3 тыдні і 2 дні. Ну так паглядзеў, пашоў да іншага, яшчэ раз паглядзеў. А там было напісана Алі. І 5 гадоў, 3 месяцы і 8 там дзён. І так ён пачаў глядзець па гэтых камянях усіх, і аж яго папросту страх напоўніў сэрца, бо найстарэйшым, сколькі там гадоў камусьці было, гэта было трошечку больш за 11 год. І ведаеце, ён так сабе падумаў, што ж гэта тут за пракляцце такое, бо поняў, што гэта магілы, што гэта кладбішча, так могільнік, а гэта такія, ну, такія знакі таго, што хтосьці там пахаваны. І я думаю, што ж гэта было за пракляцце гэтага гораду, што такія маладыя, можна сказаць, дзеці так направду паміраюць. Сеў і заплакаў. І тады да яго падышоў адзін чалавек. Ён быў такім, хто даглядаў вось гэты могілкі гэтыя, і запытаўся, чаго ты плачаш? Хтосьці памёр з сваіх тут блізкіх. Ён кажа, не, але паглядзі, тут такія вось маладыя дзеці, усе папаміралі. Як тут гэта сэрца мабылі, што здарылася тут у гэтым горадзе? А тады гэты чалавек, які даглядаў ты могілу, не перажывай, вандроўнік. Гэта зусім не дзеці. Ведаеш, у нас ёсць такі звычай, што калі чалавек, малады такі чалавек, юнак, яму спаўняецца 15 год, то бацькі яму даюць такі сшытак. Такі вось, які ён вешае сабе на вяроўцы такой шыю і заўсёды з сабой носіць. І гэты сшытак падзелены на 2 такія часткі. З левай часткі чалавек піша тыя моманты, калі ён быў шчаслівы. Як штосьці такое шчаслівае здарылася яго. А з правага боку сколькі гэтае шчасце, а з правага боку піша, сколькі гэтае шчасце доўжылася. І калі чалавек в канцы канцоў ўжо памірае, то тады мы бяром вось гэты ягоны сшытак, адчыняем, лічым, складаем вось гэтыя усе шчаслівыя дні і тады пішам, бо мы верым у тое, што чалавек праўдзіва жыве толькі тады, калі ён шчаслівы. Ну і так вось такая гісторыя. Але я хацеў бы, як мы яе пераклалі на наше жыццё. Ведаеце, вы сёння дараслі да такога моманту, калі Езус Христос увайшоў і ўвойдзе, ужо так праз дар Святой Камуніі, а праз споведь ужо так направду увайшоў у ваше жыццё. І для нас, хрысціянаў, для нас, людзей веры, праўдзівае жыццё гэта калі? У раю, а яшчэ тут на зямлі праўдзівае жыццё это тады, калі мы што? Жывем з Бога. І ведаеце, ад гэтага моманту, так направду, ўжо мы не будзем вам даваць такіх шыткаў, але вы памятаеце пра гэта, што мы праўдзіва, вось як людзі, мы праўдзіва жывем толькі тады, калі мы паяднаныя з Богам. І можна сабе ўявіць, вось, калі у гэтай з левай стараны можна запісаць, вось, ад сённяшняга дня Езус Христос ёсць у маім жыцці. І гэта вось маё шчасце, моя радасць. І сколькі вось гэта трывае, гэта шчасце. А ведаем мы, што можам згубіць гэта шчасце, калі праз наш грэх. Таму вельмі важна, каб мы, калі нам так здарыцца, што мы дзесьці
праз неувагу сваю, праз занядбанне з грашым, што як мага хутчэй вярнуліся да Езуса, каб з ім мы паядналіся. Бо праўдзіва мы жывём толькі тады, калі мы блізка Бога, калі мы паяднаныя з Езусам. І калі мы будзем падсумоўваць калісьці наша жыццё і падлічыцца, то тады і акажацца, можа пражыць, хтосьці можа пражыць 100 гадоў нават, а акажацца, што ён жыў рэальна з Богам на зямлі толькі год. І тады сапраўды вельмі смутна будзе. А можа быць так, што чалавек пражыве можа і недоўга, пражыве можа 25 год, але можа аказацца, што з іх прасці усе гэтыя гады ён пражыў у лучнасці і блізкасці з Богам. Таму хочам вам сёння пажадаць, каб вы сапраўды жылі. Гэта значыць, каб праз усё сваё жыццё вы ішлі з Богам. Вы мелі ў сваіх сэрцах Езуса. Яму аддавалі сваё сэрца. Так як пра гэта вы раздумвалі, размышлялі сабе, маліліся аб гэта. І вось гэтыя сэрцы вашыя прыгожыя з вашымі выявамі і імёнамі. Гэта прыгожа ўсё, але Езус хоча вашыя жывыя сэрцы заўсёды мець сабой. І тады вось вы будзеце праўдзіва жыць, калі ваши сэрцы будуць з Езусом Христом і з ім будзеце паяднаны. Гэтага вам жадаем, і ад гэта разам з вашымі блізкімі, роднымі бацькамі сёння ў асаблівы спосаб молімся. Теперь повстаньmy. Наймилейшие, гэтыя дзеці, адроджаныя праз святы хрост, называюцца дзецьмі Божымі і сапраўды імі з'яўляюцца. Дарагія бацькі, вы да гэтага часу стараліся выхоўваць сваіх дзяцей у веры, так, каб захаваць у іх Божае жыццё і развіваць яго. Падчас хросту вашых дзяцей вам уручылі свечкі, сімвал Христа, які з'яўляецца сапраўдным святлом. Узгадваючы хрост вашых дзяцей, прашу цяпер бацькоў запаліць гэтыя свечкі ад пасхалу і перадаць вашым дзецям.
Дорогие дети, тримаючи у руках запалені свічки і припоминаючи хрост, одрачуйтеся греху і визнайте віру у Єсуса Христа. Гэта вера Касцёла, у якім вы будете прыступаць да стола Пана. Таму пытаюся у кожнага з вас. Ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над табою? Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыш у Бога Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Єсуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, Святы Касцёл каталіцкі, една святы, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела і жыццё вечнае? Падчас урачыстасці з нагоды першай святой камуніі дайце, дарагія дзеці, Пану Езусу таксама абяцанні. Ці абяцаеш паглыбляць сваю веру і рэгулярна наведваць урокі рэлігіі? Ці абяцаеш прытрымлівацца ў жыцці Божых і касцёльных наказаў? Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла, вызнаваць яго наш гонар у Езусе Христе, Пану нашым. Амин. Теперь, батьки, забирайте свечки в наших бедах. Теперь с верою скируем наши просьбы, молитвы, с якими проходим сегодняшнюю Евхаристию. Молимся за лица святого Франтишка, за всех бискупов и святоров, каб за радости вели людей до небесной Ячины. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех христиан, каб з вдячністю тримали хліб насущний, який дає життя вічне, і не ставлятися в дорозі для Отця Небесного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей тих, хто ще не познав Бога, дабы вони якнайхутчей познали Євангелія Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дітей, які сьогодні перший раз у день чути міши святу, як кожну неділю свято приймали до серця тіло Єсу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за інтенції наставників, вихователів і катехетів, каб у ім'я Бога вони могли перепишати дитяче серце і розум, і каб добрий Бог узнагородив їх працю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за батьков крестных, как Пан Бог узнагородил их за любовь, за приклад веры, за хрост и за подрихтовку нас до першей святой коммунии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, за пам'ять алтаря Пана, каби з годністю дільнішої Євхаристії керувалися у своїм житті Божим Духом Святої Єдності. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся так само за удельников живого różańca нашей парафии, о Божьем благословении для их и их семьи. Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
І молимся так само на здоров'я людей хворих, терпячих, от потребних ласкав для медиків, от духа покаяння для нашого народу, от справедливості і правди в нашій країні. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Добрий Боже, дякуємо Тобі, що Ти з любові до нас вислуховуєш наші просьби і живеш і володаєш на віки вічні. Амінь. Пане, приносим до Твоего алтаря запаленную свечку. Памятуем, Иисус, что Ты наше светлое избавление, прагнем быть Тебе верными. Памятку святого Христу жадаем скласть на алтарь наше обетование, памятай, что з'являемся детьми Божьими. Радію, довіряємо Тобі, Пане, усі слови, звернутые до інших. Нехай вони будуть приладою любові і супокою, как ми могли давати свідчення про Тебе. Зададим символ нашей учебы. Дякуючи ёй, мы лепш познали Тебе, как приносить добрые плёны у житті. Хліб. У хлібі, який з'являється пльоном людської праці, приносимо Тобі, Пане, всі наші намагання, нашу працю над собою, наші неудачі і успіхи. Квітки. Символ нашої вдячності Богу за дар життя і віри, за наших батьків, вихователів і всіх тих, хто підрихтував нас до цієї важливої події. Дар алтара. Боже, прийми від нас цей дар алтара, ділячись тим, що маємо, виражаємо нашу відказність за супольність костюла і учимо наших дітей клопотиться про Дом Божий. Хліб, вино і воду. При переміненні вони стануть для нас пожитком, який умацує наше щоденне життя і наблизить до витоку невимовної любові Ісуса Христа. Нас
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу отвяру, принял Бога и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, глянь ласкаво на наше служение, прийми дари, які ми Тобі складаємо, і умасуй нас у любові, раз Христа Пана нашого. Pan z Wami I z duchem Twoim ugolu serce. uznosim ich do Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. Zaprodu godna это и справедливо, слушно и избавенно, как мы завсюду и всюду Тебе складали подяку. Panie Święty Ojcze Wszechmogutny, Wieczny Boże. От Ciebie pochodzi все, что есть на свете, и по Твоим слове изменяются поры года. Ты створил человека на свое подобенство и подпорядковал ему этот дивосный свет и все, что его наполняет. Как от Твоего имя люди пановали над усим створением и прославляли Тебе у этих справах. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Там с усими анелами мы Тебе прославляем, с радостью ускликаючи. Zaprody Boża, Ty święty, krynicą wszelkiej świętości, тому в єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос у вас просить, спасал на апостола Духа Святого, прас Христа просим Тебе, усемогутный Божа. Освети Тебя за свою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе нам, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem powieczary wziął kielich, znowu Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з его усе, бо это есть келих крови моей нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита в деле отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таинница веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прыща в хвале. Wspominaючи śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, хлеб життя и келих славления. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по всем свете, досконалив у любові, разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про всіх, хто Твоєю ласці дійшов з гэтага світу, і дозволив бачити
światło oblicza Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, как мы заслужили уделу жития вечному, едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и всеми святыми, которые спровеку подобались Тебе. Как зили мы хвалили и прославляем Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcze Всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз все веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, и ими являемся, тому осмелимся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого, как упокой дни наши, и поможи нам у милосердности Твоей, как мы были изучены вольны в греху и захованы до вселяко неспокойно. Czekali wspomnień nieszczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władactwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидай вам, спокой мой даю вам. Просим, не зложай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, даруйте спокойную едность. И живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Спокой, Пане, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Woź baranek Boży, woź той, kto bierze na siebie grzechy świata. Trzeci grzech, obliczony wieczór wierony. Panie, я не варты, как Ты вошел до меня, а скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Pan jest любовь, i kto żyje u lubowi, той żyje u Bogu, i Bóg z nim.
Сёння у маёй душы блакітнае неба. Сёння у маёй душы крыніца жыцця. Бо схаваны ў выглядзе хлеба, Пан Езус жыве ўва мне. Бог даў мне сябе, бо не мог даць болей. Бог мяне узлюбіў, не мог рачэй, а я што аддам яму? Бязмежнае шчасце душу напаўняе. Ведаю, што за ўсё я павінен быць удзячны. Таму ўсім сэрцам Цябе праслаўляю і дзякую Табе, Езу. Застанься, Пане, са мной назаўсёды. Учыні ў маім сэрцы сабе месца і валадаруй ім. Молимся, милосердный Боже, нехай горючая ласка Евхаристии вызволить нас от схильности до зла и веди наш шлях цнота. Раз Христа Пана нашего. Наше сердце полное радости, бо сёння Пан Бог прийшов у наші душі. Тому звертаємося до вас, шановний ксьондз Олег і ксьондз Владимир, со словами удячності і любові. Сердечно дякую за свою мшу, наші інтенції, за клопот про наші дитячі душі, за слово Божої науки, за доброту і зрозуміння під час святої сповіді, за усмішку, за все, що робите для нас. Нехай виразом нашої вдячності буде молитва в вашій інтенції, в этой кветки і наші щасливі дитячі усмішки. Дорогие батьки, дорогие батьки, примите сегодня от нас своих детей, слово удячности, нашей дитячей молитвы и щирую любовь. Мы хотим быть радостью ваших сердцев. Дякую тобі, мамо, за твою чулу опеку, за твою
за твої руки, які так часто тулять мене до свого серця. Дякую за твої очі, які щоденно глядять на мене і вдома, і на вулиці. Дякую тобі за твою безмежну любов, яку не можу виказати словами. Дякую тобі, тата, за працю, за терпіння, за приклад твого життя. Дякую за усмішку на твоїм тварі, не глядячи на різні клопоти і тяжкості. Дякую тобі, тата, за руки і за очі, у яких стільки любові, а особливо за скарб віри. У гэты радісний для нас день ад усього серця хочу подякувати нашим бабулям і дядулям, рослим батькам, наставникам і вихователям, сябрам і сябровкам, які приїхали на наше свято, і усім, хто з нами поділяє радість нашої першої зустрічі з живим Єсусом у Святої Комунії. Велике вам дякую. Позвольте себе знести. И вертаемся. Паважаны ксёндз Олег і ксёндз Владимир. Ад імя бацькоў першакамунійнай групы дзяцей ад усяго сэрца дзякую вам за тое, што ўдзялілі сакрамент пакаяння і сакрамент Эўхарыстыі нашым дзецям. Сёння для ўсіх нас хвалюючы, але самае галоўнае, што ён радасны дзень. Мы, бацькі, шчаслівыя, што нашыя дзеці сёння першы раз прынялі Пана Езуса да сваіх сэрцаў. Вы, дарагія святары, дапамагалі дзецям стаць на адзін крок бліжэй да Езуса Хрыста, які напомніў іх сваім святлом. Яны атрымалі ласку прабачэння. Дзякую вам за сённяшнюю урачыстую першую камунію, за Слово Божие, за навуку, за штодзённы прыклад жыцця, за ваши добрые усмешки, за чулые сердце и заклопоченность про наши семьи. Нехай всемогутный Бог заўсёды клопотится о вашем здоровье, да помогает святарской працы, кіруе так, каб ваше пасторское слово заставалось у сердцах людей и обучало их до життя с Богом, нашим любящим Отцом и найлепшим сябром. За вашу послугу для нас і наших дзяцей шчыра дзякую. Няхай жа всемагутны Бог сам благословит ваш шлях святарскі, каб сярод штодзённых турбот спазналі шмат вы Божай ласки. Нязлобнай моцнай веры мы жадаем шчыра вам ад сэрца, любові Божай, што заўжды пра сэрца Езуса ліецца. Дзякую вам. Сёння хочам таксама ад усяго сэрца выказаць словы падзякі нашай дарагой сястры Марыяне, якая так старанна ад усяго сэрца рыхтавала нашых дзетак і гэтую урачыстасць. Таксама сястры Агнешцы і сястры Кляры, якія служаць цяпер у іншых
месца, якія таксама пачыналі і вучылі нашых дзяцей Божай навуцы, якія займаліся з нашымі дзеткамі, каб яны глыбей пазнавалі Пана Бога, Яго любоў і міласэрнасць. Дзякую вам за вашу самаахвярную працу, за ўсе вашыя высілкі, намаганні. Жадаю вам моцнага здароўя, няспыннага творчага гарэння і цудоўнага настрою. Няхай Пан Бог надзяляе вас шматлікімі Божымі ласкамі. А яшчэ хочу асабіста падзякаваць, я так лічу, што не толькі я, але і іншыя бацькі да мяне далучацца, за вашу таксама навуку для дарослых, за вашу катэхезу. Вельмі гэта было неабходна, можа, болей, чым даже нашим дзеткам. Так што вялікі, шчыры вам дзякую. І нізкі паклон. Дякую доброму Богу за дар сённяшняй гэтай урачыстасці, за гэты сённяшні цудоўны дзень, за Евхарыстыю, за імшу святую, за тое, што нашыя дзеткі маглі сёння першы раз прыняць Езуса у хлебе. Я шчыры дзякую таксама вам, дарагія бацькі, за першую чаргу прыклад веры, за тое, што тыя абяцанні, якія складалі вы падчас святого хросту вашых дзяцей, вы датрымоўваеце гэта абяцанне, як вы складалі Пану Богу, што бярэце на сябе адказнасць у выхаванні вашых дзетак не толькі на добрых людзей, але першую чаргу таксама добрых хрысціянаў. І гэты абавязак не закончваецца гэтай урачыстасцю, а надалей вельмі хочацца, каб вы былі такім добрым прыкладам для іх уласным жыццём, вашым служэнскім жыццём, такіх блізкасці Пана Бога. Дзякуем таксама бацькі за гэты падарычны сертыфікат на набыццё тут, на патрэбу тут парафіяльнай, таксама гэта тут такая штука, мангал там і ўсё остальное, так, каб вы маглі урачыстасці таксама нашы тут парафіяльныя рабіць не толькі у капліцы, а дай Божа, як найхутчэй таксама ўжо пры касцёле дзесьці там, каб мы маглі спольна нам цешыцца. За гэта таксама падарунак шчыры дзякуй. Дзякуй таксама за дар алтара. Мы яшчэ падумаем, што тут найбольш патрэбнае. Тут у бліжэйшым часе тут для нашай парафіі, для нашай каплічкі, я абавязкова таксама гэты вам яшчэ павядомлю. Шчыра вам дзякуй. Дзякуем нашим деткам таксама за гэта ваше жаданне быць блізка Бога, пазнаваць Бога, за ваш энтузіязм, за гэту вашу радасць, што сапраўды з'яўляецца для нас вялікай пацехай. Ведаеце, падчас экзаменаў вашых, падчас споведзі і сёння магу сказаць, што сапраўды за гэты час экзамены тут найлепшыя былі. Я ўжо там трошкі гадоў маю святарстве розных. Тут найлепей вы былі падрыхтаваныя за гэты час. Усе папросту на дзесяткі, то рэдка такое бывае, каб папросту дзеці ўсё схвалявалі, часамі забудуцца, ці штось, а тут папросту ўсе адказваліся. Добра, вельмі вам дзякую за гэта імкненне пазнаваць Пана Бога. Дзякую таксама прыятне за гэтую паслугу, прыгатаванне сэрца і ўпрыгожванне тут дэкарацыя, за гэта кветкі, ну і за ўсё. Шчыры дзякуй за фармацыю таксама дарослых, дзетак. Кіруе нашыя падзякі, так як вы ўжо тут узгадвалі, сестры Агнешкі. Яна можа нас сёння глядзіць таксама, тут маем онлайн-трансляцыю, калі глядзіць, памагаем сестры Агнешкі таксама. Вось там яна там далёка, дзесьці у Лондоне, напэўна, цешыцца таксама за вас, што вы дайшлі вось у гэты дзень сёння да сюдай камуніі. І дзякую таксама сестры Кляры, якая тут пачынала дзесьці там калісьці, ужо трошкі далей,
Ось так само займалася інформацією ваших батьків. Щиро всім вам дякую. Дякую так само князю Володимиру за гэты час, ось за вакацію з Богом. Помагайте, як я вас побачив так само. Ось за гэты час і всім волонтерам разом з ним. І їм помагайте, наверное, на версії сховалися, конечно. Волонтери вам так само махаємо і дякую. Добре були вакації з Богом? Сподобалися вам? Ну, ось, докладно. Так що за гэты час щиро дякую за цю підрихтовку. Нехай добрий Бог кожному з вас благословляє і узнагородить. Ну і всім вам за присутність і молитву. Хай ще тільки так коротенько. На гэтым урочистость ваша не кончится, бо ще маємо так зване, що це білий тиждень. І так як ми вже говорили, у понеділок і вівторок приходимо о якій годині? О 9 годині раниці, тут на святую Мшу, так пригожа опранутими. Дождь прийшов, уже всі сховалися в капличку, хто мог, і ще запрошають, коли хтось ще мог. Ось, і о 9 годині приходимо ось так урочисто, пригожа опранутими на ваш білий тиждень, а пізніше, коли ви вже поїдете, не обов'язково їхати, може заставатися і приходити тоді о 19 годині у нас на протягу всього тижня будуть святі імші. Це в середу, в четвер, в п'ятницю. Приходите к ласке, будем разом с вами молиться, принимать святую коммунию. А когда так ставится, что вы поедете до своих бабулев, тятулев, в инше место, то, как ласка, возьмите с собой там альбы, и там пригожа опрануте, так само ходите в те костелы, где вы там будете, и каждого дня принимаете Иисуса Христа, вы это видим и правде, как вы чистыми сердцами до Его приходили, вот так мы отдаем наше сердце Богу, так как мы это разважаем. А на гэтым тыдні яшчэ хочам прыпомніць, што ў пятніцу ёсць урачыстасць Свяцейшага сэрца Езуса. Святы імшы ў гэты дзень о 12 і 19 гадзіне у нашай парафіі. У гэты дзень таксама будзем маліцца супольна разам з усім касцёлам у свеце аб святасці для святароў. У гэты дзень, так гэта пятніца, не абавязвае нас пост. А у бліжэйшую суботу, 12 чэрвеня, успамін беззаганнага сэрца на Свяцейшай Панны Марыі. Столькі веру, как ужо ўсё астатнёе чытаеце на нашем сайте и на все объяву. То что, треба благословить вас уже на закончение. И теперь примите Божье благословение, потом будет еще супольные наши здымки, и як будем, мы будем супольно разом сфотографироваться, еще отрываете сегодня один подаруночек, пусть это пригожие, цудовные хлебы, как вы могли сегодня накормить ими всех своих гостей. Сегодня вы будете распарадчиками в ваших домах, будете ломать этот хлеб и давать всем, так как Пан Иисус, так как все насыт. А на этой сегодняшней день, переживание чистости, примите дар Божьего благословения. Пан з вами и с духом твоим. Нехай вас благословит Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангел Михаил, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ви, князю войска небесного, могутностью Божой скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на зубу душнують по світі. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами. беззаганное сердце Марии, Будь нашим порятунком.